Ну вот легонечко. Просто пальцем. Вот. Нет, это ж не дело. Нет, нельзя так. Для тых, хто лічыць, што мае каўпакі на комін занадта надзейныя, аказваецца, ёсць і такія людзі. Я прэзентую сваю базовую мадэль каўпака, якую вырабляю, класічны без адбівальніка. Гэта мінімальны набор вынаходніцтваў, які, як на мой розум, павінны быць. Ці мажліва зрабіць каўпак яшчэ прасцей, як след яшчэ танней? Канешне, мажліва. Ці буду я так рабіць? Не буду. Таму што, як на маю думку, існуе рыса, якую пераходзіць усё ж такі не варта і нельга. Таму што, па-першае, гэта проста ўжо небяспечна, а па-другое, ўсё ж такі трэба сабе паважаць. Класічны каўпак без адбівальніка ў нашым выкананні мае менавіта вось такі выгляд і караценька па параметрах. Ніжнюю частку мы выконваем пад кутом не 90 градусаў, каб быў сцёк вады. У версе мы маем невялікі адбойнік, каб вільгаць не патрапляла ў сярэдзіну. Да таго ж, такі кут дазваляе зрабіць канструкцыю больш жорсткай. Ножкі. Ножка заўжды ў нас ва ўсіх мадэлях каўпака двухслойная і мае завальцоўку для жорсткасці. Все ж з тое ж мэтай. Унізе мацуем на 8 заклёпак, таму што трэба бараніць вось гэтую рысу, гэты рычаг. Вецер у нас дзьме і імкнецца зламаць вось у гэтым месцы нашу канструкцыю. Гэта небяспечнае месца, якое трэба абараняць. У версе ножка мацуецца да грыбка на 2 дахавыя шурупы. І тут у нас ёсць злучэнне кішэні язык, якое таксама дадае жорсткасці канструкцыі. Калі плошча каўпака вялікая, мы робім мацаванні дадатковыя вось такія. З той нагоды, што калі вецер дзьме, гэта дынамічныя нагрузкі і імкнецца парваць вось тут каўпак. А як мы бачым, без адбівальніка тут канструкцыя хліпкаватая. Дык каб хоць неяк абараніць гэтую частку ад гэтых дынамічных нагрузак, ставім у сярэдзіну вось такія мацаванні. Падсумуем убачанае. Калі вы лічыце, што ўсе каўпакі прыкладна аднолькавыя, то я раю разглядаць менавіта гэтую мадэль да замовы. Нагадаю, што гэта мінімальны мінімум, які павінен быць у каўпаках, каб ён больш-менш быў надзейны. Калі ў вас больш высокія патрабаванні да якасці, трэба разглядаць іншыя нашыя мадэлі. Гэта з адбівальнікамі, жалюзямі і гэтак далей.